Ну, бачым ужо Добрый вечер. актыўна, як развіваюцца падзеі вакол літоўска-беларускай мяжы, не толькі вакол польска-беларускай. Ну, перамовы былі тэхнічнымі, а атрымаліся палітычнымі, так атрымоўваецца. Так, канешне, гэта будзе палітычнае рашэнне і я думаю, што можна без вялікай рызыкі прагназаваць, што заўтра будзе вырашана з літоўскага боку адчыніць гэту мяжу, таму што, грубо кажучы, прыпёрлі абставіны. Калі ўжо аналізаваць, азірацца, то варта падкрэсліць, што Вільня не вельмі прадумала гэты свой крок, не пралічыла наступствы. Вось у сюжэце, які мы глядзелі толькі што, згадвалася пра вялікую колькасць гэтых фураў, якія захраслі ў Беларусі, і было б наіўна спадзявацца, што рэжым з ягонымі норавамі так проста выпусціць гэту здабычу. Гэта адзін момант. Другое, унутры самой Літвы, там асацыяцыя Лінава, вось гэтых перавознікаў, таксама церабіла ўрад, таму што гэта страты, і не толькі страты ад таго, што стаяць гэтыя грузавікі, а ад таго, што яшчэ паралельна Польша адкрыла свае пераходы, і ёсць рызыка, што грузавыя плыні і пасажырскія плыні таксама проста пераарыентуюцца на новы кірунак, і гэта будуць страты доўгачасовыя. Так што вось цэлы шэраг чыннікаў не быў улічаны, і таму цяпер я думаю, што літоўскія ўлады проста стараюцца неяк захаваць твар, каб выйсці з гэтай сітуацыі з найменшымі палітычнымі выдаткамі. Спадар Александр, ці толькі вось гэта непрадуманасць захадаў, дзеянняў тлумачыць усю сітуацыю, якая складаецца, вось гэту змену настрояў у літоўскіх уладаў. Спачатку хацелі заблакаваць, закрывалі мяжу, а цяпер все гатовае цягам 24 гадзін. Альбо штосьці ёсць яшчэ, бо, ну, глядзіце, палякі таксама закрывалі мяжу, неўзабаве адкрылі. Літоўцы закрылі мяжу, неўзабаве адкрываюць, хаця і ў першым, і ў другім выпадку нічога такога, ну, афіцыйна, прынамсі, публічна, з таго, што з тых патрабаванняў, якія выстаўлялі афіцыйна Менску, як бы выкананыя не былі. Што гаварыць, калі нават пункт пропуску, які гаварылі, што мы адкрыем, польскі бок гаварыў, толькі калі вызваляць Пачобута, як бы, ну, яго адкрылі, а дзе Пачобут, вот, як бы, і не вельмі зразумела, ці далей застаецца за кратамі. Што атрымліваецца? Лукашэнку нема за што ўзяць, такі вось маладзец агурец, который аніяк нічым? Я мяркую, што Лукашенко робіць пэўныя крокі, але ён яшчэ болей заклапочаны тым, каб захаваць твар, таму што ніводзін дыктатар не хоча выглядаць слабым. Гэта ўжо капец дыктатарству, калі народанасельніцтва пачне смяяцца і казаць, што ўжо бацька не той, што бацька, як ён любіць выказвацца, што яго нахілілі, так бы мовіць. Таму Лукашенко пэўныя крокі зрабіў, вось глядзіце, і нават тая ж прэм'ерка Ругінені, літоўская прэм'ерка, прызнае, што меней гэтых шароў стала, то ляцелі яны з граямі, дзясяткамі, а цяпер 2-3 на суткі, і ўжо не зачыняецца Віленскі аэрапорт, і плюс увогуле спыніліся практычна на абедзве гэтыя мяжы, і на літоўскую, і на польскую, атакі нелегальных мігрантаў. То бок відавочна, што Лукашенко даў адмашку, і ягоныя гэтыя красаўцы, так бы мовіць, заняліся нарэшце справай. Пачалі адлоўліваць гэтых кантрабандыстаў, пачалі адлоўліваць нелегалаў, і гэта дало свой вынік. Ну і плюс, глядзіце, вось калі казаць пра польскі кірунак, Лукашенко ж нейкі час таму, гэта, здаецца, 31 кастрычніка, яго быў вялікі такі палымяны спіч, калі ён абураўся тым, што палякі на знак салідарнасці з Літвой на пару тыдняў адклалі ўжо анансаванае прэм'ерам Тускам адкрыццё вось гэтых двух памежных пераходаў. І ён фактычна выдаў дэталі закуліснай угоды, якая была дасягнутая з Варшавай, што Мінск выпускае Анджэя Пачобута, шпіёнаў, сказаў Лукашенко. Ну, відаць, маецца на ўвазе найперш вось гэты манах Гжэгаш Гавіл, якога улепілі ў верасні нібыта за шпіянаж.
затрымалі. А палякі вось у пераказе Лукашэнкі павінны былі зрабіць свой крок менавіта ў выглядзе адкрыцця гэтых двух пераходаў. І Лукашенко тады сказаў, што ён загадаў сваім спецслужбам падвесіць гэту угоду, таму што палякі, маўляў, саскочылі, так бы мовіць. Ну вось цяпер польскі бок, тут трэба сказаць, што прэм'ер Туск у вельмі складанай і нязручнай апынуўся сітуацыі, таму што з аднаго боку ён павінен нібыта нейкую паслядоўнасць дэманстраваць і салідарнасць з літоўцамі таксама, а з іншага боку сапраўды падобна на тое, што такая угода была папярэдняя дасягнута і сарваць яе, каб потым выбарнікі казалі, што вось урад Туска сарваў вызваленне такой культавай ужо для Польшчы фігуры, як Пачобут, таго ж Манаха, іншых палітвязняў, магчыма, тую ж былую белсатаўку Кацярыну Андрэеву. Гэта вялікая вельмі цана ўгоды, і таму, я думаю, што было вырашана з боку Польшчы пайсці ўсё ж такі на гэты крок у спадзеве, што Лукашенко таксама стрымае сваё слова. Так што тут інтрыга захоўваецца, і ўсё ж рызыкну спрагназаваць, што ёсць вялікая імавернасць такога вось ходу ў адказ з боку Лукашэнкі, і ён можа гэта зрабіць яшчэ і таму, што тут яго да гэтага падштурхоўваюць амерыканцы. Мы ж ведаем, што Трамп нядаўна прызначыў спецпасладніка ў Беларусі, таго самага Джона Коула, які ўжо неаднойчы прыязджаў, і ў сваім чарговым твіце нагадаў, што чакае вызвалення чарговай партыі з паўсотні закладнікаў. Дык вось я думаю, я спадзяюся, што і Анджэй Пачобут будзе ў іх ліку. Вось пра ролю Злучаных Штатаў сам, зрэшты, казаў Александр Лукашенко пра тое, што хацеў бы высветліць усю гэтую сітуацыю з літоўскай мяжой пры дапамозе амерыканцаў, якія ў хуткім часе маюць наведаць Менск. У нас ёсць яшчэ адно меркаванне, вось калі мы узгадаем сітуацыю з польскай мяжою, калі пры пасярэдніцтве Пекіну таксама гэтыя межы былі адчынены, і вось акурат Кітай, які выкарыстоўвае тэрыторыю Беларусі, Польшчы і Літвы для транзіту сваіх грузаў, несумненна зацікаўлены ў адкрытых межах паміж нашымі краінамі. І паводле палітычнага аналітыка Андрэя Ягорава, Літва і Польша ў сваю чаргу не могуць не лічыцца з інтарэсамі Кітаю. Давайте паслухаем гэтае меркаванне і вернемся да нашай размовы ў студыю Белсат. Мы бачым, як гэта было ў сітуацыі з Польшчай, дзе папросту калі гэта зачыняецца надоўга, то тады Кітай вымушаны пераарыентаваць гандлёвыя патокі на марскія шляхі і на паўднёвыя шляхі, і гэта цягне за сабой вялікія эканамічныя страты для транзітных краін, такіх як Польша і Літва. Ну і натуральна, што для Кітаю гэта таксама выдаткі на пераарыентацыю гэтых шляхоў, ён прымае пэўныя палітычныя захады, палітычны ціск для таго, каб гэтыя рашэнні былі змененыя. Ну і калі мы маем справу з сусветнай вельмі вялікай эканамічнай сілай, то гэты фактар немажліва не ўлічваць тут. Спадар Александра, якую ролю Кітаю вы, можа быць, бачыце таксама вось у пытаннях адкрыцця літоўскай-беларускай мяжы? Для мяне таксама было адкрыццём. Я меркаваў, што кітайскі транзіт пераважна чыгункай праз Берасця ідзе і далей праз Польшчу, але аказалася, што і ёсць аўтамабільны транзіт менавіта праз Літву. І гаворка тут не толькі пра Кітай, але і пра краіны Цэнтральнай Азіі, Казахстан і іншыя. Таму і яны, як можна меркаваць, ціснулі на Літву. І гэта яшчэ адзін быў пралік, таму што тут гаворка не толькі пра літоўскія інтарэсы, а пра інтарэсы вялікіх гульцоў, калі казаць пра Кітай. І яшчэ я бачу на заднім плане гэтай гульні такую вялікую фігуру, як Злучаныя Штаты Амерыкі. Літоўцы, вось там і міністр замежных спраў Будрыс лётаў у Вашынгтон, і амбасадар літоўскі там з тым жа Коулам сустракаўся, яны скардзіліся на Лукашэнку і, відаць, спадзяваліся, што спрацуе вось гэта трансатлантычная салідарнасць. Але мы бачым, што цяперашняя каманда, людзі Трампа, яны гуляюць нестандартна, і ў іх ёсць свой інтарэс. І я не выключаю, што Вашынгтон таксама мог трошкі паўшчуваць, правесці пэўную выхаваўчую працу і з літоўскім бокам. Гэта вельмі імаверна ў тым выпадку, калі
Трамп зацікаўлены ў тым, каб арганізаваць транзіт беларускага калію замест канадскага, бо з Канадай там вялікія цёркі ў цяперашняй каманды Белага дома, тарыфы і ўсё іншае. І таму тут вось сапраўды на заднім плане прысутнічаюць фігуры гэтых вялікіх гульцоў, якія ўплываюць на сюжэт. І ў прынцыпе, калі казаць пра гульню Трампа ў рэгіёне, яна трошкі нечаканая, але відаць, вось Лукашенко ўсё ж такі палічылі не зусім марыянеткай, а пэўную суб'ектнасць убачылі ў яго і бачаць нейкую роль Беларусі ў пасляваеннай архітэктуры бяспекі ў рэгіёне. І таму Вашынгтон таксама зацікаўлены, каб неяк трохі залагодзіліся дачыненні паміж Мінскам і Вільняй і паміж Мінскам і Варшавай таксама. Спадар Александр, ну вось згадалі мы гэтых вялікіх гульцоў, Кітай, адзіночныя штаты. Ведаем таксама, ну, хай не такі вялікі гулец, але ведаем таксама, што Лукашенко тэлефанаваў перад вось гэтым адкрыццём мяжы польскай таксама да Пуціна, пра што яны там дамаўляліся, мы дакладна не ведаем, але і тут як бы і Пуцін патаптаўся ў гэтай тэме. Ці маем мы сітуацыю, што наш рэгіён на сённяшні дзень ну, стаўся такім месцам, дзе вось гэтыя вялікія гульцы сышліся і перацягваюць на сябе вось гэтыя зоны ўплыву, альбо мы маем такую сітуацыю, што ў прынцыпе ўсе гэтыя вялікія гульцы былі б задаволеныя, калі неважна, чыя зона ўплыву, хай абы тут было ціха, мірна, тавары туды-сюды хадзілі, калій плаваў і гэтак далей, а ўсё астатняе нас не цікавіць. Ну, з аднаго боку, сапраўды, калі браць адміністрацыю Трампа, то нібыта такі цынічны падыход, але ўсё ж такі яны, я думаю, спрабуюць трошкі пашырыць абсяг для манеўру Лукашэнкі. Тут я згадваю, што яшчэ пры папярэдняй кадэнцыі Трампа ягоныя эмісары, там Джон Болтон і Майк Пампео прыляталі ў Мінск, і пазней сталі вядомы дэталі гэтых перамоваў, тады якраз гаворка ішла пра тое, што варта было б трошкі адцягнуць Лукашэнку ад Масквы. Яму і цяпер мулка ў гэтых абдымках маскоўскіх. Таму я думаю, што на гэтым полі амерыканцы нейкую гульню спрабуюць усё ж такі таксама зладзіць. Ну, а што тычыцца Пуціна, то Пуцін, канешне, ён так ці іначай, Крэмль тут прысутнічае ў гэтым сюжэце, хаця, магчыма, ягоная роль гіпербалізуецца. Вось глядзіце, была такая версія, такі наратыў, што, маўляў, гэтых нелегалаў запускае Пуцін, і Лукашенко нічога не можа зрабіць. Так, паколькі узаемнае прызнанне візаў, то яны нібыта легальна ідуць з Расіі, але у Лукашэнкі столькі гэтых красавцаў, што пералавіць не праблема, што мы і бачым цяпер, як на літоўскай, так і на польскай мяжы. Ну, ці тая вось версія, што там нібыта нейкія спецгрупы ФСБ сядзяць на мяжы з Літвой і запускаюць гэтыя шары, каб весці гібридную вайну. Мне здаецца, што гэта перабольшанне наўрад ці. Тут хутчэй за ўсё проста банальная нажыва, гэты нелегальны бізнес на цыгаретах і пэўныя персоны, мы іх добра ведаем, някепска на гэтым грэюць рукі. Але ў гэтай сітуацыі зноў жа мы бачым, што адмашка зверху і ўсё спынілася, таму што час неспрыяльны для такога бізнесу. Так што пэўная суб'ектнасць у Лукашэнкі ў гэтым плане ёсць, і хаця у Літве і ў Польшчы кажуць, што ён марыянетка, але ж таксама вядуць перамовы. Не з Пуціным жа, і Пуціну не перакрывае Літва транзіт на Калінінград, а ўсё ж такі яны мусяць з гэтым дыктатарам, які, канешне, спрытна ўсё гэта выкарыстоўвае. Вось, здаецца, і які тут патэнцыял, а бачыце, як ён круціць-муціць і ў пэўнай ступені гуляе нават на рознасці інтарэсаў Вільні і Варшавы. У гэтай сітуацыі як не прыгадаць прымаўку пра разумнае цяля, якое дзвюх матак се. Між тым, яшчэ адно мае пытанне. На гэтым полі гульцоў нават не то, што перабольшыць, а хаця б неяк заўважыць хацелася б яшчэ аднаго гульца, гэта еўразвяз, ці ён адыгрывае нейкую ролю вось у нашым рэгіёне, на вашу ацэнку? Нейкай паслядоўнай палітыкі ў беларускім пытанні у еўразвязу няма.
Калі казаць увогуле, то гэта такая, ёсць такі выраз, залежнасць ад каляіны. Вось былі падзеі 20-го года, здушэння гэтай мірнай рэвалюцыі, потым падзеі 22-го года, калі рэжым Лукашэнкі стаў саўдзельнікам агрэсіі. Тады была прынята палітыка санкцый, але яна сябе ў значнай ступені вычарпала на сённяшні дзень, і ўжо на захадзе прызнаюцца, што надта ўзмацніць гэтыя санкцыі не могуць. І не сказаць, каб гэтай палітыкай надта змянілі палітыку, курс Лукашэнкі. А вось каманда Трампа дэманструе такі нестандартны падыход, ён таксама выклікае пытанні, але мы бачым, што гэта працуе, ўжо некалькі вялікіх груп палітвязняў былі вызвалены. Канешне, тут пытанні ёсць наконт таго, што рэпрэсіі працягваюцца, што людзей гвалтоўна дэпартуюць і гэтак далей. І мне здаецца, што амерыканцы пачалі ставіць перад Лукашэнкам гэтыя пытанні, бо ён круціцца як вуж на патэльні, і у той самай прамове, якую я згадываў, ён казаў, што для яго там ёсць нейкія чырвоныя рысы, што нельга яго да сценкі прыпіраць, што там ягоныя людзі не зразумеюць. Ну, ён мае на ўвазе, канешне, лукашыстаў, ястрабаў, сілавікоў, якія гэтым працэсам незадаволены. Але калі вяртацца да вашага пытання, то вось я думаю, што ў Еўропе таксама, і не думаю нават, а ведаю, пачынаюць задумвацца над тым, каб таксама, магчыма, мадыфікаваць сваю палітыку ў дачыненні да Беларусі і па прыкладзе каманды Трампа выкарыстоўваць і пугу, і пернік.